Даражэнькія мае, вітаю вас на ўсходніх могілках Мінска, галоўным некропалі Беларусі. Сектор под нумаром 18, дзе мы зараз знаходзімся, у савецкія часы меў неафіцыйны статус беларускай крамлёўскай сцяны вояк. Чаму у маёй руцэ рыдлёўка? Бачце, снегам заваліла. Каб трапіць да магілы героя нашай сённяшняй размовы, мусім пракладваць дарогу. Будзем не толькі расчышчаць снег, але і адкопваць цікавыя факты з ягонай біяграфіі. Ну што, за працу? Дарэчы, на вуліцы сёння мінус 20. Дакапаліся. Зноўку вітаю вас, шаноўныя сябры, але ўжо ў больш спрыяльных умовах, чым заснежаныя могілкі. Нагадаю, што вы на канале, дзе вывучаецца і папулярызуецца ваенная гісторыя беларускага народа, і з вами Віталь Чырвінскі. Шчыры дзякую вам за падтрымку гэтага адукацыйнага праекту, за падабайкі, за каментары, за спонсорства і фундатарства. Дзякуй. Дарэчы, апошнім часам з'явілася яшчэ адна магчымасць дапамагаць гэтаму каналу. Якім чынам? Праз платформу Boosty, спасылка пад ролікам. На гэтай платформе у якасці бонуса да кожнага відэо прымацаваныя тэкставыя канспекты на беларускай і рускай мовах. Магчыма, каму-небудзь будзе карысна. Сёння мы нарэшце вяртаемся да рубрыкі па старонках нашай гісторыі. Апошні раз у гэтым фармаце выходзілі больш за год таму. Як ляціць час, памятаеце, як мы узнімаліся да вышыняў над Курскай дугой разам з легендарным лётчыкам-знішчальнікам беларусам Александром Гараўцом. Вось спасылка, варта глянуць, калі хто не бачыў. Доўгі перапынак паміж запісамі ў гэтай рубрыцы быў звязаны з завяршэннем працы над блокам лекцый-размоваў, прысвечаных 13-гадовай вайне 1654-1667 гадоў, складанай і важнай тэме. Сёння зноў вяртаемся да падзей Другой сусветнай вайны. Гэтым разам мы узнімемся не да неба, але да пантэону савецкіх военачальнікаў вышэйшага каманднага складу. Зразумела, што асаблівую цікавасць для нас уяўляюць ураджэнцы беларускай зямлі. У савецкім войску больш за 400 беларусаў атрымалі генеральскія адміральскія чыны. 11 з іх даслужыліся да аднаго з самых высокіх вайсковых званняў – генерала арміі. Двое з іх сталі маршаламі Савецкага Саюза. Удакладню, што генерал арміі – гэта персанальнае вайсковае званне. Другое па старшынстве пасля маршала Савецкага Саюза. Званне маршалаў родаў войск, спецыяльных войскаў, авіяцыі, артылерыі, бранятанкавых войскаў, інжынерных войскаў і войскаў сувязі па рангу адпавядалі званню генерала арміі. Перад вамі шэраг парадных партрэтаў тых самых 11 военачальнікаў беларускага паходжання. Маршалы Савецкага Саюза Якубоўскі і Сакалоўскі, генералы арміі Маргелаў, Пянькоўскі, Гусакоўскі, Іваноўскі, Антонаў, Івашуцін, Шаўроў, маршал авіяцыі Красоўскі і маршал артылерыі Міхалкін. Так склалася, што 10 з іх маюць аднолькавае завяршэнне свайго жыццёвага шляху, урачыста пахаваныя ў Маскве ці Падмаскоўі. Адзіны з гэтага спісу, хто знайшоў спачын у роднай зямлі, Валянцін Антонавіч Пянькоўскі. Напэўна, былі на гэта прычыны, пра гэту асобу сёння і пагаворым. Будзе шмат цікавай фактуры і нават трошкі канспіралогіі. Валянцін Пянькоўскі не пакінуў пасля сябе мемуараў, як гэта зрабілі іншыя савецкія военачальнікі падобнага калібру. Дзяжурныя некралогі, некалькі юбілейных пасмяротных артыкулаў, баявых паплечнікаў, амаль аднолькавыя па зместу сухія энцыклапедычныя звесткі, невялікія шаблонныя нарысы, дакументы асабістай справы афіцэра, водгукі яго калегаў і ўрывачныя ўспаміны звычайных людзей. Але і гэта нямала. Паспрабуем злажыць пазлы, якія ў нас маюцца ў агульную карціну яго жыцця. Пазл першы. Меў рысы дабрака. Разглядваючы адзін з апошніх афіцыйных фотапартрэтаў Валянціна Пянькоўскага, лаўлю сябе на думцы, што гэты чалавек нечым нагадвае мне Дзеда Мароза.
які толькі што адчапіў сваю доўгую ватную бараду, зняў зімовую шапку і замяніў чырвонае футра з вялікім белым каўняром на вайсковую форму. Але нават у мундзіры генерала арміі, шчодра аздобленым баявымі ўзнагародамі, ён усё роўна захаваў у вачах дзедамарозаўскую дабрыню. Такі беларускі зюзя. Але ж які ён на самой справе, гэты баявы генерал-беларус? Які лёс хаваецца за партрэтнымі рысамі добрага чалавека? Паглядзім. Пазл другі. У войску з 16 гадоў. Дата нараджэння Валянціна Пянькоўскага 14 красавіка 1904 года. Месца нараджэння Магілёў. Сям'я чыгуначніка. Ягоны бацька Антон Іванович, былы селянін вёскі Варнавіна на Мсціслаўшчыне, перабраўся ў горад у пошуках лепшай долі. Зараз гэтай вёскі ўжо няма. У 1918 годзе Валянцін заканчвае 2 класы другой ступені. Так ён пазней уласнаручна напіша ў аўтабіяграфіі. Верагодна, гэта Аршанскае рэальнае вучылішча, якое ў 1918 годзе было рэарганізавана ў школу другой ступені 8 класаў. Цяпер у тым будынку, дарэчы, гімназія нумар 2 горада Оршы. Працаваць наш герой пачынае рана. У 15гадовым узросце уладкоўваецца чарнарабочым падсобнікам на чыгунку. Жыве ў Воршы. Летам падпрацоўвае батраком на вёсцы. Кастрычнік 1920 года. 16гадовы Пянькоўскі запісваецца ў шэрагі Чырвонай арміі, а дакладней у ваенізаваную ахову войскі ВОХР, войскі ўнутранай аховы рэспублікі. Яго служба звязана з чыгункай, ахова шляхоў зносін і важных аб'ектаў, а таксама суправаджэнне грузаў. Паўдзельнічаць ва ўзброеных сутычках з контррэвалюцыйнымі элементамі не паспявае, але ў афіцыйнай біяграфіі з'яўляецца карысны для далейшай кар'еры пунктик, удзельнік грамадзянскай вайны. Пасля расфарміравання войскаў ВОХР студзень 1921 года выяўляе жаданне служыць далей. Накіраваны ў Петраград, дзе праз год заканчвае 21-е кавалерыйскія курсы. Так атрымліваецца, што падчас вучобы ў складзе зводнага эскадрона курсантаў удзельнічае у так званай ліквідацыі белафінскай авантуры ў Карэліі. То бок, у задушэнні рэгулярнымі часткамі Чырвонай арміі 8,5 тысяч чалавек у лістападзе 1921 сакавіку 22 года карэльскага антыбальшавіцкага паўстання. Яшчэ адзін эпізод для яго будучых біяграфічных звестак. На працягу 4 месяцаў Пянькоўскі вучыцца ў другой кавалерыйскай школе ў Петраградзе, студзень-красавік 23-го, і нечакана трапляе пад скарачэнне рабоча-сялянскай Чырвонай арміі. Звольнены ў запас. Вяртаецца ў Беларусь, дзе запісваецца ў адзін з атрадаў ЧОН, часткі асобага прызначэння. Праяўляе сябе як актыўны ўдзельнік барацьбы з бандытызмам аршанскай акругі і неўзабаве накіроўваецца ў Мінск для паступлення ў АБВШ. Пазл трэці. Вышэйшай адукацыі няма, але і патрэбы ў ёй не мае. У аб'яднаную беларускую вайсковую школу АБВШ, якая размяшчаецца ў Мінску, будынку былога духоўнага вучылішча, цяпер гэта мінскае сувораўскае вучылішча, Пянькоўскі трапляе ў самы разгар беларусізацыі. Калі ён вучыцца на другім курсе ў траўні 1925 года, у школе з'яўляюцца першыя статуты і падручнікі на беларускай мове, што дае магчымасць праводзіць частку заняткаў на роднай мове курсантаў беларусаў. Дарэчы, на нашым канале ёсць змястоўны ролік «Беларуская мова ў Чырвонай арміі», дзе значная частка прысвечана гэтай навучальнай установе і яе славутым выпускнікам. Гляньце, упэўнены, што вы не пашкадуеце вытрачанага часу. Наступныя 2 гады вучобы Валянціна Пянькоўскага праходзяць у атмасферы намаганняў калектыва школы паставіць цягнік АБВШ на беларускія рэйкі. Нягледзячы на 20гадовы ўзрост, Пянькоўскі ўжо мае дастатковы досвед у вайсковай службе, таму выдзяляецца сярод аднагрупнікаў кемлівасцю і аўтарытэтам. У 1927 годзе нават уваходзіць у склад выпускной камісіі вучылішча. Недарэмна, што пасля выпуску яго пакідаюць служыць у альма-матэр камандзірам узвода. На гэтых фота Пянькоўскі у званні старшага лейтэнанта падчас службы ў аб'яднанай беларускай вайсковай школе. А гэта сапраўдны рарытэт. Службовая кніжка курсанта аб'яднанай беларускай вайсковай школы Валянціна Антонавіча Пянькоўскага захавалася да нашага часу.
Акрамя адзнакаў пра выдачу абмундзіравання і цёплых рэчаў, бялізны і абутку цікаўнасць выклікаюць старонкі з запісамі выплаты жалавання. Як бачым, у год паступлення ў АБВШ Пянькоўскі атрымліваў штомесяц 1 рубель 20 копеек. А па выпуску ўжо цэлых 5 рублёў. Імаверна, што такое значнае павышэнне грашовага ўтрымання звязанае з прызначэннем яго на пасаду малодшага камандзіра. А цяпер пра факт, які ў наш час можна лічыць амаль неверагодным. Справа ў тым, што АБВШ становіцца адзінай вайсковай навучальнай установай, якую скончыў будучы намеснік міністра абароны. А гэта проста школа, якая рыхтавала ўзводных камандзіраў. Мабыць, вучылі ў Мінску якасна, калі можна было збудаваць такую добрую кар'еру на базе атрыманай у АБВШ сярэдняй адукацыі. Пазней, пасля вайны, у адной са службовых характарыстык яго камандзір так і напіша: «Вышэйшай адукацыі няма, але і патрэбы ў ёй не мае». Без яе Пянькоўскі так і абыдзецца да канца жыцця. Іншымі яго універсітэтамі будуць толькі курсы. Кавалерыйскія ў Петраградзе, зенітнай артылерыі ў Севастополі і Еўпаторыі, для вышэйшага каманднага складу ў Маскве. Пазл 4. 2 гады за кратамі НКВД. Таксама універсітэтамі, але ўжо жыццёвымі, становіцца для Пянькоўскага год і 9 месяцаў, праведзеныя ім у зняволенні за кратамі. У чэрвені 1938 года яго, як і многіх вайскоўцаў, тыя гады арыштоўваюць па лжывым даносе. Ён тады акурат вяртаецца ў Беларусь з Севастополя, дзе служыў камандзірам дывізіёна курсантаў мясцовага вучылішча зенітнай артылерыі і адносна нядаўна, у лютым, атрымаў званне маёра. Яго абвінавачваюць у тым, што польскі шпіён. Падставай становіцца польскае паходжанне яго каханай жонкі Эмы Стэфанаўны, дзявочае прозвішча Рыбчынская. Пянькоўскага пазбаўляюць пасады, звальняюць з арміі, бясконцыя допыты чарадуюць з катаваннямі і жудаснымі здзекамі. Як без гэтага? Жонку з 6гадовым сынам высяляюцца службовай кватэры, і яны вымушаны шукаць спосабы, як выжыць. Пянькоўскі, нягледзячы ні на што, не зломлены, не агаворвае ні сябе, ні іншых. Нават здолевае перадаць на волю ліст на імя Сталіна. Як, на вашу думку, колькі такіх лістоў з адрасам Москва, Кремль, Іосіфу Вісарыёнавічу было ў тыя часы ўкінуты ў скрыні з надпісам «Пошта». Сотні тысяч, а можа, дзесяткі тысяч. А колькі з тых лістоў дайшло да адрасата? Тым не менш, Пянькоўскага вызваляюць, ён рэабілітаваны. Ці мог уявіць звольнены з арміі былы маёр, седзячы ў сакавіку 1940 года ў сырой турэмнай камеры, што пройдуць усяго нейкія 2,5 гады, і ён стане ўжо генерал-маёрам. Пазл 5. На Вялікай вайне акружэнец. Нападзенне нацысцкай Германіі на Савецкі Саюз Валянцін Пянькоўскі сустракае ў кіеўскай асобнай вайсковай акрузе. Служыць у войсках супрацьпаветранай абароны, СПА. Абараняе ад удараў варожай авіяцыі ўкраінскія гарады і пазіцыі сваіх войскаў. Падчас кіеўскай катастрофы трапляе ў акружэнне, дзе знаходзіцца 17 сутак, але здольвае вырвацца, узначаліўшы вялікую групу вайскоўцаў. Выводзіць людзей неперапужаным і дэмаралізаваным натоўпам, але са зброяй, дакументамі, у вайсковай форме разам з параненымі, якіх не пакінуў на згубу. І гэта, нагадаю, адбываецца падчас кіеўскай стратэгічнай абарончай аперацыі, якая для савецкіх войскаў скончылася кіеўскім катлом, у які трапілі войскі паўднёва-заходняга фронту, згубіўшы больш за 500 тысяч чалавек забітымі, параненымі і палоннымі. Пянькоўскі заслужана атрымлівае першую баявую ўзнагароду – ордэн чырвонага сцяга. Устойлівы, бясстрашны ў баі, адданы радзіме камандзір, гаворыцца ва ўзнагародным лісце. Дарэчы, падчас выхаду з акружэння Валянцін Пянькоўскі зарабляе яшчэ адну ўзнагароду. Як зарабляе? Захоплівае, як трафей. Жалезны крыж 2-го класа. Гэта адбываецца падчас лютага рукапашнага боя. Сутыкаецца з нямецкім жаўнерам ды настолькі нечакана і хутка, што не паспявае прымяніць зброю, не страляе і яго праціўнік. Не выключаю, што немец, упэўнены ў сваёй перавазе, вырашае голымі рукамі скруціць і захапіць у палон камандзіра чырвонай арміі. Дакладнага апісання той смяротнай схваткі не захавалася. Толькі адзін красамоўны факт, пра які пазней Пянькоўскі будзе ўзгадваць сваёй жонцы і сыну. Шчапіўшыся з ворагам, ён з зубамі перахоплівае і сціскае матузок, завязаны вакол шыі варожага салдата, у выніку адарваўшы яго. Імаверна, што гэта быў
першы немец, якога Пянькоўскі уласнаручна адправіў на той свет голымі рукамі. Жорсткая праўда вайны. Калі не ты, то цябе? На матуску, які застаўся ў зубах Пянькоўскага, скораны мяшочак з пасмяротным жэтонам нямецкага жаўнера і жалезным крыжам. Вось яны, на фотаздымку. Жалезны крыж другога класа выдаваўся пачынаючы з 1939 года за храбрасць. Згодна інфармацыі на жэтоне, яго ўласнік быў ваеннаслужачым 119-го пяхотнага палка 25-й матарызаванай пяхотнай дывізіі, якая фарміравалася з баварцаў і швабаў этнічнай народнасці нямецкай нацыі. Вось такая гісторыя. Пянькоўскі будзе захоўваць гэтыя рарытэты на працягу ўсяго жыцця, разам з баявымі ўзнагародамі, якіх у яго назбіраецца нямала. Пазл 6. Датычны да прымаўкі пра палонных румынаў. Да лета 1942 года Валянцін Пянькоўскі змяняе некалькі пасад. Камандуе СПА арміі, стралковай дывізіі, лічыцца адным з лепшых камдываў, а затым да самага канца вайны становіцца бяссменным начальнікам штаба арміі. Падчас бітвы пад Сталінградам ваюе ў складзе паўднёва-заходняга фронту начальнік штаба 21-й арміі, якому супрацьстаяць румынскія войскі. Пры планаванні контрнаступу спачатку прапаноўвае затым са сваімі штабнымі афіцэрамі і распрацоўвае план аператыўнай маскіроўкі, каб схаваць ад ворага назапашванне войскаў на правым беразе Дона. Поспех контрнаступальнай аперацыі залежаў ад устойлівага засяроджвання ўдарнай групоўкі 21-й арміі, якая займала паласу па фронту 42 кіламетры, перарэзаную ракой Дон. Згодна плану Пянькоўскага будуюцца фальшывыя масты, імітуецца дзейнасць усіх вайсковых служб, праводзяцца дзеянні па радыёпадману. Удар атрымліваецца нечаканым і забяспечвае поспех войскаў усяго паўднёва-заходняга фронту. Трэцяя румынская армія разбіта. Шмат румынскіх вайскоўцаў трапляе ў палон. Сярод іншых ваеннапалонных румыны у нядаўнім мінулым неадукаваныя сяляне, не па сваёй волі зацягнутыя на чужую для іх вайну, вылучаецца залішняй недысцыплінаванасцю, затузанасцю. Напэўна, з таго часу ў савецкім, а затым і ў беларускім войску можна было нярэдка пачуць фразу камандзіра, звернутую да сваіх падначаленых, якія млява крочылі ў калоне. «Што вы цягнецеся, як палонныя румыны?» Пазл 7. Відавочца подзвігу Александра Гараўца. Лета 1943 года. Гвардыі генерал-майор Пянькоўскі б'ецца з ворагам на паўднёвым фасе Курскай дугі ў складзе Варонежскага фронту. Падчас абарончых баёў на пачатку ліпеня 1943 года яго камандны пункт КП, які знаходзіцца ў раёне Качатоўкі 25 кіламетраў на поўдзень ад Абаяні, атакаваны танкамі праціўніка. У адсутнасць камандарма, які ў гэты час выехаў на КП суседняй першай танкавай арміі, Пянькоўскі ўпэўнена бярэ на сябе камандаванне ўсімі войскамі 6-й гвардзейскай арміі. Вечарам 6 ліпеня ён становіцца сведкам легендарнага паветранага боя, калі ў небе над яго камандным пунктам лётчык беларус Александр Гаравец збівае 9 самалётаў праціўніка. Пянькоўскі разам з афіцэрамі штаба арміі сочыць за гэтым боем з зямлі. Дарэчы, аднымі з першых, хто перадае інфармацыю аб гэтым у вышэйшыя штабы, становяцца назіральныя пасты 6-й гвардзейскай арміі, штаб якой узначальвае Пянькоўскі. Пазл 8. Вызваляў Беларусь. Лета 1944 года. Генерал-майор Валянцін Пянькоўскі ў складзе першага прыбалтыйскага фронта вызваляе беларускія гарады і вёскі. Яго 6-я гвардзейская армія, зламіўшы 4-дзённае супраціўленне праціўніка, уваходзіць у Полацк. Пройдзе 2 дзесяцігоддзі, і Валянцін Пянькоўскі атрымае званне ганаровага грамадзяніна старажытнага беларускага горада. У Полацку на правым беразе Двіны будзе ўзведзены помнік, прысвечаны 23 воінам-гвардзейцам, якія загінулі пры вызваленні горада. Усе яны служылі ў 6-й гвардзейскай арміі, штабам якой кіраваў Валянцін Пянькоўскі. Дарэчы, у штабе арміі служыў і аўтар гэтага помніка, мастак Алексей Пянькоў. Пазл 9. Не лаяўся матам. Па ўспамінах аднапалчан Пянькоўскі з'яўляўся вельмі чулым чалавекам. Яго камандарм Іван Чысцякоў дзівіўся вытрыманасці свайго надштаба ў любой складанай абстаноўцы. Фізічна вельмі дужы, нястомны, ён захапляў навакольных сваёй энергіяй, як у многіх былі ў яго любімыя слоўцы. Калі звяртаўся да яго з непрыемным для сябе пытаннем усхваляваны чалавек, Пянькоўскі звычайна скажа яму бадзёра: «Уля! Ну, а цяпер давай, разбяромся». Такі баявы кліч, але спарадзіраваны на дзіцячы манер, звычайна
дзейнічаў на яго суразмоўцаў адначасова і падбадзёрваючы і заспакаяльна. Таксама Пянькоўскі ніколі не дазваляў сабе бруднай лаянкі пры падначаленых, што было неверагодным у ваенных умовах. У якасці доказу прывяду радкі з ліста, апублікаванага ў кнізе Ліліі Ліпатавай «Вайна закранула і нашу сям'ю», у якім цытуюцца словы капітана Семёна Патапова, ад'ютанта начальніка штаба арміі, пра свайго камандзіра. Генерал Пянькоўскі, верагодна, быў на вайне адзіны чалавек, які ніколі не лаяўся матам. Вось так, і гэта словы афіцэра, які дзень і ноч мусіў быць побач з генералам, бо быў яго ад'ютантам. Пазл 10. Ваяваў з японцамі, сустракаўся з Кім Ір Сенам. Капітуляцыю нацысцкай Германіі Пянькоўскі сустракае ў Курляндыі, паспявае наведаць у адпачынку сваю сям'ю і адразу рушыць на далёкі ўсход, дзе ўзначальвае штаб 25-й арміі, якая ў складзе першага далёкаўсходняга фронту рыхтуецца да баявых дзеянняў супраць Японіі. Падчас правядзення маньчжурскай стратэгічнай наступальнай аперацыі генерал-лейтэнант Пянькоўскі ўдзельнічае ў разгроме Квантунскай арміі, вызваляе поўнач Карэі ад японскіх імперыялістаў. Пасля разгрома і капітуляцыі Японіі застаецца разам са сваёй арміяй на паўночнай частцы карэйскай паўвыспы. Штаб яго арміі дыслакуецца ў Пхеньяне. Валянцін Пянькоўскі неаднойчы па доўгу службы сустракаецца з Кім Ір Сенам, маладым правадыром паўночна-карэйскага народа, які яшчэ нядаўна насіў пагоны капітана Чырвонай арміі. 14 кастрычніка 1945 года. Гарадскі стадыён горада Пхеньян. Святочны мітынг у гонар савецкай арміі. На трыбуне будучы заснавальнік паўночна-карэйскай ідэалогіі Чучхе, будучы маршал, а затым і генералісімус, вялікі правадыр і вечны прэзідэнт КНДР Кім Ір Сен. На яго цывільным пінжаку першая савецкая ўзнагарода ордэн чырвонага сцяга, атрыманы па выніках маньчжурскай аперацыі. Сярод савецкіх военачальнікаў у гэты момант на трыбуне знаходзіцца і начальнік штаба 25-й арміі генерал-лейтэнант Валянцін Пянькоўскі. Як бачым, беларус прыклаў сваю руку да ўсталявання таго палітычнага рэжыма, які зараз існуе ў паўночнай Карэі. Нават не ведаю, ці варта гэтым ганарыцца, але як ёсць. Сакавік 1946 года Валянцін Пянькоўскі пакідае паўночную Карэю і накіроўваецца ў Маскву на вышэйшыя курсы пры вышэйшай военнай акадэміі імя Варашылава. Войны скончаны, практычны вопыт назапашаны, прыйшоў час падцягнуць тэорыю. Пазл 11. Дэмантаваў помнік Сталіну ў Мінску. Травень 1961 года. Валянцін Пянькоўскі атрымлівае высокае званне генерала арміі. Праз 2 месяцы вяртаецца на бацькаўшчыну, прызначаны на пасаду камандуючага войскамі беларускай вайсковай акругі. Гэта прызначэнне адбываецца акурат у пік найбуйнейшага міжнароднага крызіса, звязанага з падзеямі ў цэнтральнай Еўропе. Адным з сімвалам гэтага эпізоду халоднай вайны становіцца Берлінская сцяна, будаўніцтва якой пачынаецца 13 жніўня 1961 года. У Савецкім Саюзе ў гэты час разгортваецца рашучая барацьба з культам Сталіна. Масква, 17-31 кастрычніка 1961 года. 22-й з'езд КПСС. Валянцін Пянькоўскі прысутнічае не проста ў якасці дэлегата, але з рашаючым голасам. Менавіта на гэтым форуме гучаць знакамітыя словы Мікіты Хрушчова аб тым, што камунізм у СССР будзе пабудаваны ў 1980 годзе. У газетах друкуюцца пафасныя лозунгі. Партыя ўрачыста абвяшчае, цяперашняе пакаленне савецкіх людзей будзе жыць пры камунізме. Але гэта ўсё словы і далёкія абяцанні. А вось у справе барацьбы з культам Сталіна ад словаў хутка пераходзіць да практычных дзеянняў. Ды настолькі хутка і рашуча, што дух захоплівае. У сваім заключным звароце да дэпутатаў, у тым ліку да Валянціна Пянькоўскага, Хрушчоў выкрывае былога куміра мільёнаў савецкіх людзей. Сталін узвёў у норму ўнутрыпартыйнага і дзяржаўнага жыцця абмежаванне ўнутрыпартыйнай і савецкай дэмакратыі. Ён груба парушаў ленінскія прынцыпы кіраўніцтва, дапускаў самавольства і злоўжыванне уладай. Сталін мог паглядзець на таварыша, з якім сядзеў за адным сталом, і сказаць: «Нешта ў вас вочы сёння бегаюць». І пасля гэтага ўжо можна было лічыць, што таварыш, у якога нібыта бегалі вочы, узяты на падазрэнне. Нярэдка пасля такой сталінскай заўвагі падазроны, які яшчэ учора як шкаляр запісваў у блакноце цытаты свайго куміра, апынаўся ў кабінеце следчага, а затым у турэмнай камеры. Працягваем цытаваць зварот Хрушчова. «Загінулі тысячы ні ў чым не вінаватых людзей, а кожны з чалавек — гэта цэлая гісторыя.
Было знішчана многа выдатных камандзіраў і палітычных работнікаў чырвонай арміі. Тут сярод дэлегатаў знаходзяцца таварышы, я не хачу называць іх імён, каб не наносіць ім болю, якія па многа год праседзелі ў турмах. Іх пераконвалі пэўнымі спосабамі ў тым, што яны або нямецкія, або англійскія, або нейкія іншыя шпіёны. І некаторыя з іх прызнаваліся, нават у тых выпадках, калі такім людзям аб'яўлялі, што з іх знімаецца абвінавачанне ў шпіянажы, яны ўжо самі настайвалі на сваіх ранейшых паказаннях, таму што лічылі, што лепш ужо стаяць на сваіх лжывых паказаннях, каб хутчэй скончыліся катаванні, каб хутчэй прыйсці да смерці. Так гінулі многія ні ў чым не вінаватыя людзі. Вось што значыць культ асобы. Вось чаму мы не можам праяўляць хоць бы малейшую цярпімасць да злоўжыванняў уладай. Як думаеце, пра што ў гэтыя хвіліны, слухаючы словы Хрушчова, узгадвае генерал арміі Валянцін Пянькоўскі? Вось ён, сярод дэлегатаў з'езда на фота. Вядома пра амаль 2 гады за кратамі, несправядліва і незаконна выкрасленыя з ягонага жыцця, калі праз маральнае і фізічнае катаванне з яго абцугамі цягнулі прызнанне, што ён польскі шпіён, пра сваю каханую жонку Эму, якая па гэтай прычыне, маючы на руках 6гадовага сына, была выкінута на вуліцу са службовай кватэры. Тым часам на трыбуне Мікіта Сяргеевіч Хрушчоў не спыняе асуджэнне і крытыку культа бязмежнай улады. Мы павінны ахоўваць аўтарытэт прызнаных партыі народам кіраўнікоў, але кожны кіраўнік павінен разумець і другі бок гэтай справы, ніколі не фанабэрыцца сваім становішчам, памятаць, што займаючы тую ці іншую пасаду, гэты чалавек выконвае толькі волю партыі, волю народа, якія надзялілі яго няхай самай высокай уладай, але ніколі не траціць кантролю над ім. Той кіраўнік, які забывае пра гэта, жорстка расплачваецца за такія памылкі. Я сказаў бы, расплачваецца пры жыцці. Ці народ не даруе яму і пасля смерці, як гэта здарылася з асуджэннем культу асобы Сталіна. Зала ўзрываецца бурнымі працяглымі апладысментамі. Прынята асобная пастанова. Прызнаць немэтазгодным далейшае захаванне ў маўзалеі саркафага з труной Сталіна, бо сер'ёзныя парушэнні Сталінам ленінскіх запаветаў, злоўжыванне ўладай, масавыя рэпрэсіі супраць сумленных савецкіх людзей і іншыя дзеянні ў перыяд культу асобы робяць немагчымым пакіданне труны з яго целам у маўзалеі Леніна. 31 кастрычніка 22 з'езд КПСС завяршае сваю працу. Дэлегаты хутка раз'язджаюцца па дамах, задачы пастаўлены. Трэба брацца за справу. Камунізм пабудуем трохі пазней, а вось са сталінскай спадчынай варта разабрацца неадкладна. Удоч на 1 лістапада труна з целам бацькі народаў прыбрана з маўзалея на Краснай плошчы ў Маскве. Пасля такога больш чым канкрэтнага сігнала па ўсіх гарадах і населеных пунктах Савецкага Саюза пачынаецца хуткае знішчэнне выяваў тырана і пастаўленых у яго гонар помнікаў, а таксама перайменаванне вуліц ягонага імя. Не становіцца выключэннем і Мінск 2 лістапада праспект імя Сталіна, улічваючы шматлікія прапановы працоўных і хадайніцтвы савецкіх і грамадскіх арганізацый горада Мінска, перайменоўваецца ў Ленінскі праспект. Хутка мяняюцца шыльды на дамах, якія стаялі ўздоўж праспекта. Імгненна рэагуюць мясцовыя газеты. Бяром нумар газеты «Звезда», які выйшаў 1 лістапада. Адрас рэдакцыі пазначаны як праспект імя Сталіна, 77. На наступны дзень адрас рэдакцыі аператыўна змяняецца. Ленінскі праспект, 77. Перайменавана і друкарня імя Сталіна, дзе рыхтавалася гэтае выданне. Вось гэта аператыўнасць. Сапраўднай падзеяй у жыцці беларускай сталіцы становіцца знішчэнне помніка Сталіну, які ўсяго 9 гадоў таму быў урачыста пастаўлены на цэнтральнай плошчы. Цяпер гэта Кастрычніцкая плошча. На месцы, дзе некалі стаяў помнік, цяпер у перыяд калядных святаў жыхароў і гасцей сталіцы Беларусі цешыць навагодняя ялінка. Але вяртаемся ў першыя дні лістапада 1961 года. Па ўспамінах тагачаснага кіраўніка мінскага гарвыканкама Васіля Шарапова, па-сучаснаму мэра горада, яму тэлефануе першы сакратар ЦК Кампартыі Беларусі Кірыл Мазыраў, галоўны кіраўнік рэспублікі, і кажа: заўтра пачнуць разбіраць помнік Сталіну. Да гэтай працы сам не лезь, усё будуць рабіць вайскоўцы. Зразумела, што галоўным куратарам гэтага мерапрыемства становіцца камандуючы войскамі беларускай вайсковай акругі генерал арміі Валянцін Пянькоўскі. Штаб акругі знаходзіцца адносна недалёка ад цэнтральнай плошчы, забудовы і высокіх дрэваў паміж імі тады амаль не было, таму военачальнік
верагодна мог бачыць помнік непасрэдна са свайго працоўнага месца. Невядома, якія думкі ў той час блукаюць у галаве адданага камуніста Пянькоўскага наконт місіі, што выпала на яго долю. Але ўсё выканана па-вайсковаму, чотка. У ноч на 3 лістапада плошчу, дзе стаяў помнік па ўсяму перыметру, адчапляюць плотам і вайскоўцамі. 10-метровую статую абмотваюць тоўстым сталёвым тросам, і 2 танкавыя цягачы пасля некалькіх спробаў расхістаць здолеваюць яе паваліць. Ногі Сталіна, умацаваныя ў глыбіню канструкцыі сталёвымі рэйкамі, адрываюць асобна. Сам маналітна-бетонны пастамент, апаясаны па гранітных плітах выявай беларускага арнаменту, узарваны і вывезены па кавалках. Варонку, што ўзнікае пры гэтым, раўняюць, а пляму забруковваюць. Помнік, які добрасумленна будаваўся на вякі, не вытрымлівае і дзесятка гадоў. Так бывае. 7 лістапада. Менш чым праз тыдзень на гэтай самай плошчы генерал арміі Валянцін Пянькоўскі прымае парад войскаў у беларускай вайсковай акругі, прысвечанай вялікай кастрычніцкай рэвалюцыі, выступае з палымянай прамовай, а затым у кампаніі кіраўніцтва БССР з трыбуны вітае парадныя вайсковыя каробкі, за якімі рушаць святочныя калоны дэманстрантаў. Вось ён, у самым цэнтры трыбуны на цэнтральнай плошчы, стаіць у вайсковай форме, паміж Марксам і Ленінам. А на гэтым фотаздымку святочны салют над той самай плошчай, дзе ўсяго тыдзень таму назад стаяў помнік Сталіну. Фотограф удала захаваў шчаслівыя твары гараджанаў. Пазл 12. Любіў беларусаў і бульбу. Вяртаемся да асобы Валянціна Пянькоўскага. Вядомы факт, што Валянцін Антонович, як і многія беларусы, вельмі любіць бульбу. І не забываецца кожны раз пра гэта нагадваць тым, хто навокал. Зразумела, што ў іранічнай манеры, але настолькі часта, што пра гэту традыцыю будуць успамінаць і пасля яго смерці. Прыходзіць Пянькоўскі ў сталовую, і калі ў меню бачыць бульбу, то звяртаецца да павароў па-беларуску. Бульбы, бульбачкі дайце хутчэй. Смаката. Любіў ён і саміх беларусаў. Прывяду адзін з выпадкаў. 1962 год. Генерал арміі Пянькоўскі наведвае новапабудаваны мерлінскі авіяцыйны палігон у Столінскім раёне. Прылятае туды на верталёце разам са старшынёй Савета міністраў БССР Ціханам Кісялёвым. Па палігону едуць на вайсковай машыне, за стырном якой кіроўца Іван Саўка. Дык вось той Саўка праз гады будзе ўспамінаць. Мне давялося іх сустракаць і весці да месца сходу мясцовых жыхароў каля вёскі Калкі. А выпомне такі гонар таму, што газік, на якім я вазіў камандзіра батальёна Іванова, быў найменш пабіты тутэйшымі дарогамі і выглядаў больш прыстойна, чым іншыя транспартныя сродкі, падрыхтаваныя для сустрэчы высокіх гасцей і іх світы. Пянькоўскі сеў на пярэдняе сядзенне і адразу спытаўся: «Сам адкуль?» Пачуўшы, што я з Гродзеншчыны, сказаў: «Свой, беларус». Ну, неяк так. А на гэтым фотаздымку камандуючы войскамі беларускай вайсковай акругі генерал арміі Валянцін Пянькоўскі нешта абмяркоўвае з жыхарамі адной з беларускіх вёсак. Напэўна, мясцовыя праблемы. Пазл 13. Сваяк агента брытанскай і амерыканскай разведак. 1963 год. Савецкае грамадства, не распешчанае ўнутранымі сенсацыямі, проста ускалыхнулася ад гучнай навіны. Палкоўніка галоўнага разведвальнага ўпраўлення Алега Пянькоўскага вінавацяць у шпіянажы на карысць ЗША і Великабрытаніі. Па прысудзе ваеннай калегі Верхоўнага суда здрадніка радзімы расстрэльваюць. Пра гэту падзею пішуць усе цэнтральныя савецкія газеты з гэтага часу. Прозвішча Пянькоўскі на прасторах Савецкага Саюза атрымлівае кляймо шпіёна. Праходзіць 2 гады і новы інфармацыйны выбух. Цяпер ужо ў сувязі з выхадам за мяжой запісак Пянькоўскага, якія савецкім бокам названыя брудным правакацыйным фабрыкаваннем англійскай і амерыканскай разведак. На першай старонцы Пянькоўскі піша: «Я пачынаю гэтыя запіскі, каб растлумачыць, што я думаю аб сістэме, у якой жыву, і якія прычыны майго паўстання супраць гэтай сістэмы». У запісах Алег Пянькоўскі называе генерала арміі Валянціна Пянькоўскага бацькавым дзедам, братам дзеда. Піша пра гэта з гонарам. Мой сапраўды верыў, але ёсць меркаванне, таксама абгрунтаванае, што рабіў гэта з халодным разлікам, каб узмацніць сваю значнасць у вачах заходніх партнёраў. Можна толькі здагадвацца, што перажывае ў сувязі з гэтымі падзеямі баявы генерал. Але на ягонае шчасце КДБ і контрразведка, правёўшы праверку, афіцыйна прызнаюць, што выкрыты шпіён проста аднафамілец генерала. Тым не менш, асадачык застаецца.
Пазл 14 меў рэпрэсаванага роднага брата. У сваёй аўтабіяграфіі, напісанай у 1951 годзе, Валянцін Пянькоўскі узгадвае пра лёс свайго роднага малодшага брата Владзіміра, які да вайны працаваў у Маскве інжынерам-будаўніком. У 1941 годзе той разам са сваім будаўнічым участкам быў мабілізаваны на абарончыя працы і знік. Лічыўся загінулым, але пасля вайны вярнуўся, быў у палоне. Праходзіў праверку ў кампетэнтных органах, якія спачатку быццам бы даравалі грэх, што выжыў. Але ў 1947 годзе ўсё ж арыштавалі і выслалі ў Краснаярскі край. Куды, дакладна не ведаю, як не ведаю і за што. Сувязі не маю. Аб факце рэпрэсавання брата адразу ж далажыў маршалу Савецкага Саюзу таварышу Булганіну, тады міністру, і начальніку галоўнага ўпраўлення кадраў, напіша баявы генерал у сваё апраўданне. Такія часы. Пазл 15 пахаваны ў роднай зямлі. Памірае Валянцін Пянькоўскі раптоўна, як звычайна пішуць у такіх выпадках, яшчэ ў росквіце сіл. Памірае ў Мінску 26 красавіка 1969 года. Сардэчны прыступ. Яго апошнія пасады не былі звязаныя з Беларусю. Пасля камандавання войскамі беларускай вайсковай акругі ён 4 гады быў намеснікам міністра абароны СССР па баявой падрыхтоўцы, затым военным інспектарам, саветнікам групы генеральных інспектараў Міністэрства абароны СССР. Зразумела, што меў жыллё ў Маскве, але хаваюць яго тым не менш у Мінску. Пахаванне адбываецца вельмі ўрачыста. Напэўна, адно з самых першых мерапрыемстваў такога размаху, праведзеных у Мінску пасля вайны. Блакітная зала дома афіцэраў, найвышэйшае кіраўніцтва рэспублікі ў ганаровай варце, труна на гарматным лафеце, працэсія па Ленінскім праспекце. На плошчы Перамогі труну знімаюць з лафета і абносяць вакол помніка. Працяглы шлях да ўсходніх могілак, жалобны мітынг, прыспушчаныя баявыя сцягі, залпы ружейнага салюта. Валянціна Пянькоўскага хаваюць на ўсходніх могілках горада Мінска ў найбольш ганаровым месцы, насупраць цэнтральнага ўвахода. Да яго ў гэтым месцы, за рэзерваваным для найвышэйшых партыйных бонзаў Беларускай ССР, была толькі адна магіла – героя Савецкага Саюза і шматгадовага старшыні прэзідыума Вярхоўнага Савета БСР Васіля Казлова, які памёр у снежні 1967 года. Цяпер жа ў тым месцы сектар нумар 18 магілы 13 беларускіх савецкіх дзеячаў. Амаль усе асобы, якія там ляжаць, у дзень пахавання Пянькоўскага стаялі ля яго труны з чырвона-чорнымі павязкамі на рукавах. Владзімір Каменскі, Іван Палякоў, Владзімір Лабанок, Владзімір Міцкевіч, Сергей Прытыцкі, Фёдор Сурганаў, Ціхан Кісялёў, Пятро Машэраў. Кожнае з пералічаных прозвішчаў вы лёгка сустрэнеце ў тапаніміцы Мінска і іншых беларускіх гарадоў. Іх імёны носяць школы і каледжы. А вось Пянькоўскага ў гэтым шэрагу няма. Пасля яго смерці так і не з'явіцца аніводнай вуліцы яго імя. Ні ў родным Магілёве, ні ў Воршы, дзе ён правёў маладосць, ні ў Мінску, ні нават у Полацку, які ён вызваляў у 1944 годзе і дзе яму прысвоілі тытул ганаровага грамадзяніна. Ні школам, ні піянерскім дружынам ягонае імя не будзе прысвоена, хоць гэта тады было модна. Відаць, пры ўзгадванні прозвішча Пянькоўскі ў галовах партыйных і камсамольскіх ідэолагаў усіх рангаў адразу ўсплывала нябачнае таўро, варожы шпіён, нязмыўная пячатка ганьбы і сораму. Ці не тут мы маем адказ на пытанне, чаму прах генерала арміі не адправілі па традыцыі на адзін з галоўных некропаляў Масквы. Да сённяшняга дня няма нават памятнай шыльды ў гонар генерала-беларуса на доме, дзе ён жыў у Мінску, да слова, дзе ён і памёр. Добрая нагода, каб выправіць гэтую несправядлівасць, была у красавіку 2024 года. Юбілейная дата, 120 год з дня нараджэння, але не выкарысталі. Адзначыліся толькі дзяжурным артыкулам у вайсковай газеце. Вось так цяпер выглядае той самы номенклатурны дом у Мінску. Бранявы завулак 4. 8 памятных дошак прысвечаны знакамітым жыхарам гэтага дома. Дарэчы, тут працягваюць жыць нашчадкі Валянціна Антоновича Пянькоўскага. Можа, не варта Міністэрства абароны Рэспублікі Беларусь чакаць 2029 года, наступнага юбілея военачальніка Беларуса, каб арганізаваць усталяванне памятных знакаў на сцяне дома, дзе ён жыў, а таксама на будынку, у якім ён некалі служыў на пасадзе камандуючага войскам беларускай вайсковай акругі. Зараз гэта галоўны корпус Міністэрства абароны. Наколькі ведаю, вольнае месца для годнага барэльефа там ёсць.
Але вяртаемся да асобы Валянціна Пянькоўскага, а дакладней пра некаторыя падзеі, якія адбыліся ўжо пасля яго смерці. Падчас адной з гутарак з Эмай Валянцінаўнай Пянькоўскай, унучкай генерала, якой, да слова, шчыра дзякуй за аповеды і рэдкія фотаздымкі сямейнага архіву. Дык вось, у адной з нашых размоваў яна падзялілася такім красамоўным фактам. Калі ў 1981 годзе адышла ў вечнасць яе бабуля Эма Стэфанаўна, жонка Валянціна Пянькоўскага, то, натуральна, узнікла пытанне аб месцы яе пахавання. Каб атрымаць дазвол быць пахаванай побач з мужам, прыйшлося звяртацца ажно ў Маскву. З вуснаў аднаго з чыноўнікаў прагучалі і такія словы: «Крамлёўская сцяна не месца для жонак». Напэўна, у вачах савецкага чынавецтва адмысловы сектар усходніх могілак у Мінску, дзе знаходзілі свой апошні прытулак партыйныя і палітычныя дзеячы БСР, у той час меў неафіцыйны статус беларускай крамлёўскай сцяны, пэўны яе аналаг. Дарэчы, адзіны сын Пянькоўскага, якога ў сям'і назвалі дзіўным імем Эмвал, Эма плюс Валянцін, пазней у пашпарт будзе запісаны проста Валянцінам, таксама стане вайскоўцам, даслужыцца да палкоўніка і ў 1999 годзе будзе пахаваны каля свайго бацькі на ўсходніх могілках Мінска. Гэта ўжо час незалежнай Рэспублікі Беларусь. Мяркую, што ў Маскву за дазволам, напэўна, ўжо не звярталіся, разабраліся самі. Яшчэ трохі пра захаванне памяці. Рыхтуючы гэты матэрыял, наведаў музей Вялікай Айчыннай вайны. Дзякуючы сваякам Валянціна Пянькоўскага, там на адной з вітрынаў прадстаўлены ўзнагароды і даволі багаты набор яго асабістых рэчаў. Корцік з гербам Польскай Народнай Рэспублікі на навершы, галоўцы дзяржала. Савецкая афіцэрская шашка, бінокль, пісталет ТТ, срэбраны партсігар з памятным надпісам «Генерал-лейтенанту Пянькоўскаму ад асабовага складу канцелярыі штаба Прыкарпатскай вайсковай акругі, Львоў, 1950 год». Пазалочаны кішэнны гадзіннік Цыбуліна з подпісам «Лепшаму ударніку камандзіру зенітнага дывізіона Пянькоўскаму, 18 ліпеня 1933 года». У гэты час Пянькоўскі служыў у горадзе Крэменчуг ва ўкраіне. Асобную увагу звярну на ўзнагароды: 2 ордэны Леніна, 5 ордэнаў чырвонага сцягу, які не меў ступеняў, таму на кожным чарговым знаку прадстаўляўся парадкавы нумар. 3 палкаводчых ордэна Кутузава першай, другой ступеняў, 2 польскіх ордэны, іншыя ўзнагароды. А гэта пасведчанне да юбілейнага медаля «Кітайска-савецкая дружба», падпісаная Мао Цзэдунам. Захоўваецца ў сямейным архіве нашчадкаў нашага героя. Ну, вось такая складзеная з пазлаў жыцця Валянціна Антоновича Пянькоўскага атрымалася ў нас карціна. І не ўсё і не ўсім можа спадабацца. Неардынарная асоба свайго часу. Адзін з тых шматлікіх беларусаў, пра якіх варта памятаць нашчадкам, бо заслужыў. Ну вось і ўсё, даражэнькія мае. Пакуль рубрыку «Па старонках нашай гісторыі» стаўлю на паузу. Маю жаданне падрыхтаваць ролік пра Трыфана Лук'яновіча, таго самага беларуса, які ў красавіку 1945 года ў Берліне падчас боя коштам свайго жыцця выратаваў нямецкую дзяўчынку. Ёсць меркаванне, што знакаміты манумент «Воін-вызваліцель» мае непасрэднае дачыненне да подзвіга сяржанта Лук'яновіча. Класная тэма, але баракое фактуры. Шмат белых плямаў, трэба будзе папрацаваць. Дзякую вам за ўвагу, пішыце каментарый, стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал, дапамагайце гэтаму адукацыйнаму праекту іншым зручным для вас чынам. З вами быў Віталь Чырвінскі, гонар маю, да хуткай сустрэчы.